Царква і рэлігія. Якія рэлігіі былі пашыраны ў Вялікім княстве літоўскім да канца 15 стагоддзя? Што было асаблівага ў рэлігійным развіцці на нашай зямлі? Як складваліся ўзаемаадносіны паміж прадстаўнікамі розных веравызнанняў у гэты час? Давайте разбірацца. Становішча праваслаўнай царквы. У першай палове 16 стагоддзя вялікая колькасць жыхароў вызнавала праваслаўную веру. Праваслаўныя складалі большую частку насельніцтва ў Вялікім княстве літоўскім. Становішча праваслаўнай царквы і яе вернікаў моцна залежала ад пазіцыі вялікіх князёў літоўскіх. Вялікія князі ў цэлым спрыяльна ставіліся да праваслаўнай царквы. Яны пацвердзілі яе ранейшыя правы і нават надалі новыя. Напрыклад, правы праваслаўнай царквы былі замацаваны ў абласных прывілеях полацкай і віцебскай земляў. Беларускія землі займалі вельмі важнае месца ў сістэме праваслаўнай царквы Вялікага княства літоўска. Мітрапаліт кіеўскі і ўсяе Русі меў свае рэзідэнцыі ў Вільні, Новагародку і Менску. А другое месца пасля мітрапаліта ў царкоўнай іерархіі займаў полацкі архіепіскап. У Вялікім княстве літоўскім у той час было многа праваслаўнай шляхты і нават магнатаў. Яны апекаваліся праваслаўнай царквой, будавалі новыя храмы і манастыры. Праваслаўныя магнаты нярэдка займалі высокія пасады, карысталіся павагай і даверам вялікіх княжоў літоўскіх. Так, Канстанцін Астрожскі вельмі падтрымліваў праваслаўную царкву і пабудаваў на свае грошы шмат храмаў. Новагародскі намеснік Аляксандр Хаткевіч у 1498 годзе заснаваў супральсці манастыр на Падляшшы, цяпер тэрыторыя Польшчы. У далейшым ён стаў адным з самых славутых праваслаўных манастыроў у Вялікім княстве літоўскім. Беларусь не была маналітнай. Паўночна-заходнія землі былі каталіцкія пераважна, так? Далей Жмуць, Літва каталіцкімі, а тыя славянскія, больш славянскія землі, так, напрыклад, там полацкае княства, віцебскае княства, вось, гэта былі акурат праваслаўныя княствы, праваслаўныя землі ў большасці, у пераважнай большасці сваёй. Каталіцкі касцёл на беларускіх землях. Каталіцтва было ў асноўным пашырана на паўночным захадзе сучаснай Беларусі. Тут пражывала шматлікае балцкае насельніцтва. Менавіта яно ў свой час прыняло хрысціянства паводле каталіцкага абрада. Каталікі складалі меншую частку насельніцтва Вялікага княства літоўскага, але займалі важную ролю ў палітычным жыцці гэтай дзяржавы. Прытрымліваліся каталіцтва і вялікія князі літоўскія. Яго вызнавалі таксама прадстаўнікі самых багатых і ўплывовых магнацкіх родаў – Ізгайлы, Радзівілы, Гаштаўты. Каталіцкі касцёл карыстаўся вялікай падтрымкай дзяржавы. Вялікія князі літоўскія заснавалі на тэрыторыі Беларусі касцёлы і кляштары, перадавалі ім землі. У першай палове 16 стагоддзя тут ужо існаваў шэраг кляштараў, некалькіх манаскіх ордэнаў. Напрыклад, аўгусцінцы мелі свой кляштар у Берасці, францысканцы ў Пінску, бернардынцы ў Полацку. Кляштар – гэта манастыр. Каталіцкі манастыр – кляштар. Вось, там жывуць манахі альбо манахіні. Гэта такі вось манастыр. Кляштар – гэта раўно манастыр. Менавіта праз пасярэдніцтва каталіцкага касцёла і вернікаў каталікоў на беларускія землі прыходзілі дасягненні заходняй Еўропы. Дзякуючы гэтаму адбывалася абнаўленне самых розных сфер жыцця. Напрыклад, з'явіліся новыя мастацкія стылі. Набывала папулярнасць прагрэсіўная, заходнееўрапейская адукацыя. Хрост, мы ж памятаем з вамі пра хрост Кіеўскай Русі, гэта 988 год. Пасля ўтварылася Вялікае княства літоўскае. Значныя землі, вялікія тэрыторыі былі яшчэ паганскімі, гэта паўночна-заходняя Беларусь. Далей на паўночны захад хрысцілі Вялікае княства літоўскае там рознымі этапамі, але вось я раскажу такую цікавую гісторыю, што, напрыклад, калі за часы Ягайла і Вітаўта хрысцілі Вялікае княства літоўскае, то прапаноўвалі, напрыклад, чалавек, які пахрысціцца, пару новых скораных ботаў. Гэта было, слухайце, у тыя часы гэта было вельмі крута.
таксама маглі нешта яшчэ прапанаваць. Ну, то бок, чалавек хрысціўся і атрымліваў вельмі нармальныя падарункі. Вось, хітрэйшыя людзі маглі пахрысціцца некалькі разоў. Асабліва, што тычыцца кіраўнікоў дзяржаў, князёў, што часта перахрышчваліся, наколькі гэта было, наколькі мейнстрым задаў яшчэ Міндоўг, які то з паганства ў каталіцызм, то ў праваслаўе, то назад у паганства. Ну, гэта палітычныя, а людзей, як пахрысцілі, людзі цягам доўгага часу яшчэ да хрысціянства даходзілі памалу, так, паволі. Напрыклад, скажем так, калі рэгіёны, вот эта Белая Русь, Полацкая, Віцебская, яны ўжо былі праваслаўнымі хрысціянскімі, так, то чырвоная і чорная Русь, гэта там Градзеншчына, напрыклад, так, то яны доўгі час яшчэ былі паганымі, як і паўночна-заходняя Беларусь, так. Пасля ўжо хрысціліся ў каталіцызм. Ну, па заходнім абрадзе. Спроба правядзення царкоўнай уніі. Праваслаўная царква і каталіцкі касцёл займалі няроўнае становішча ў вялікім княстве літоўскім. Розным было і становішча іх вернікаў. Напрыклад, праваслаўная шляхта была абмежавана ў правах. Усё гэта стварала глебу для канфліктаў і было сур'ёзнай праблемай дзяржавы. Вялікія князі літоўскія неаднаразова спрабавалі вырашыць праблему міжрэлігійных адносін. А самы лепшы спосаб яны бачылі ў заключэнні уніі паміж цэрквамі. У чарговы раз да ідэі уніі звярнуўся вялікі князь літоўскі Аляксандр Ягелончык. Здавалася, што ў 1498 годзе для гэтага склалася зручная сітуацыя. Новаабраны праваслаўны мітрапаліт Іосіф I Балгарыновіч пагадзіўся на унію. Але вельмі хутка высветлілася, што ідэя уніі па-ранейшаму не мае падтрымкі сярод праваслаўнай шляхты. Даведаўшыся пра планы Аляксандра, некаторыя пагранічныя праваслаўныя князі адмовіліся яму служыць. Яны перайшлі на бок Масквы. Іван III скарыстаў момант, абвясціў сябе абаронцам праваслаўных і распачаў вайну супраць нашых продкаў. Усходняя суседка выкарыстала сітуацыю для пачатку кровапралітнага міждзяржаўнага канфлікту. У выніку Аляксандр адмовіўся ад ідэі уніі. Ва уніі павінен быць нехта галоўным, так? А галоўны хто будзе? Там, напрыклад, патрыярх альбо папа. Як першы патрыярх галоўны, вось, яны не хацелі, то бок, браць другусную ролю. Вось, як бы лічылі, што праваслаўе гэта правільная рэлігія. Вось, пагэтаму, як бы, ідэя уніі, яны вельмі класныя, хорошыя, вот эта ідэя экуменізма. Мы пасля з вами пагаворым яшчэ далей у наступных параграфах пра берасцейскую унію як удалую спробу аб'яднання праваслаўных і каталікоў. Вось, яна адбылася значна пазней. Калі мы гаворым пра унію, якую хацеў зрабіць Аляксандр, зрэшты і Вітаўт да гэтага хацеў зрабіць там, так, спробу уніі, таму што гэта добра аб'яднаць усіх людзей, каб не было спрэчак, звадак на рэлігійным полі і каб гэтым не карысталіся суседзі. Альбо палякі, якія былі каталікамі у пераважнай сваёй большасці, нават калі там 99%, ну і усходні сусед Масква, якая была цалкам праваслаўнай, яны гэтым вельмі карысталіся, падштурхоўвалі альбо адных, альбо да другіх, да таго, што, ну, давайте мы вас будзем абараняць, а вы ж нашы браты, а мы ж з вамі адной рэлігіі, і так далей, і так далей. То бок выкарыстоўвалі гэта ў сваіх палітычных мэтах. Пагэтаму унія была вельмі патрэбнай з'явай. Нехрысціянскія рэлігіі. Хрысціяне складалі абсалютную большасць насельніцтва беларускіх зямель. Але прыкметнае месца займалі таксама супольнасці, прадстаўнікі якіх вызнавалі іншыя рэлігіі. Адной з такіх супольнасцяў былі габрэі, якія са старажытных часоў вызнавалі іудаізм. Яны прыйшлі з захаду Еўропы праз Польшчу. Габрэі сяліліся пераважна ў гарадах. Іх першыя кагалы, так называліся габрэйскія абшчыны, з'явіліся ў Гародні і Берасці. Габрэйскае насельніцтва хутка расло і рассялялася па краіне. Да сярэдзіны 16 стагоддзя габрэі жылі ўжо ў большасці буйных гарадоў Вялікага княства Літоўскага. Сярод гэтых гарадоў былі Новагародак, Пінск, Менск, Полацк. Вялікія князі літоўскія спрыялі прытоку габрэйскага насельніцтва з-за мяжы і яго рассяленню па тэрыторыі дзяржавы.
Яны рабілі гэта ў тым ліку па фінансавых меркаваннях. Заможныя габрэі пазычалі князям вельмі буйныя сумы грошай. А з усяго габрэйскага насельніцтва дзяржава спаганяла падаткі, якія ў разы перавышалі падаткі з хрысціян. Ідыш, яна ж, па сутнасці, і ёсць такая як бы на базе нямецкай мовы, так? Таму што існавала там, напрыклад, гішпанскі варыянт такога умоўнага ідыш, так, на альбо габрэйскай мовы, там нават іранская, так нават у Іране, дзе былі масава знаходзіліся кагалы, знаходзіліся як бы габрэйскія абшчыны, то, конечно, была мова, і зразумела, што вельмі шмат слоў было запазычана з той мовы тых людзей, сярод якіх яны жылі. Вось, гэта цалкам натуральная рэч. Татары-мусульмане былі паселены вялікім князем Вітаўтам у Літве і прылеглых паўночна-заходніх раёнах сучаснай Беларусі. Аднак татарскія паселішчы і абшчыны з цягам часу з'явіліся і ў іншых мясцовасцях, напрыклад, пасля 1506 году ў Клецку. Татары перасяляліся ў вялікае княства як вымушана, так і добраахвотна. Нярэдка прадстаўнікі гэтага народа мелі магчымасць вярнуцца ў стэпы, і некаторыя сапраўды вярталіся. Але для вялікай іх часткі Беларусь стала новай радзімай. Татары даволі хутка страцілі родную мову, але затое вельмі цвёрда трымаліся сваёй рэлігіі – ісламу. Як татары страцілі сваю мову? Перш трэба сказаць, што як татары трапілі на нашы землі, так? 13-14 стагоддзя яны трапілі сюды, дзякуючы набегам, хтосьці заставаўся дзякуючы набегам, але вельмі вялікі працэнт татараў, дзякуючы вялікаму князю Вітаўту сюды трапілі. Вось, ён ім вельмі давяраў. А яны былі ў яго асабістай ахове, а нават ахоўвалі браму ў Троцкім замку. Троцкі замак быў замкам Кействата пасля Вітаўта, яны вось там былі, то бок ён ім вельмі давяраў. Яны вызнавалі іслам, татары, то бок яны былі мусульманамі. У іх была свая мова, але пакуль яны сюды трапілі, там з цягам часу мова пачала забывацца, зносіны былі на мове старабеларускай, і ёсць такі цікавы дакумент кітабы. Вось, гэта іх рэлігійныя тэксты пра жыццё прарока, яны пісаныя арабскай вяззю, але старабеларускай мовай. Менавіта дыялектнай старабеларускай мовы, дыялектнай, гутарковай, больш сказаць, гутарковай мовай. Вось, многія татары забыліся сваю мову, хтосьці карыстаўся, многія забыліся сваю мову. Вось, гэта як габрэі забыліся сваю мову і пасля яе ўжо аднаўлялі, так яны карысталіся ідыш. Вось, так татары таксама карысталіся старабеларускай мовай з домішкам уласных там слоў са сваёй мовы, то бок мова такім чынам забылася. Але вот эти вот кітабы, гэта сведчанне, што мова іх там была, і як бы пісалі яны гутарковай мовай там 15-16, бо кітабы ў розны перыяд часу з'яўляюцца. Першая палова 16 стагоддзя была спрыяльным часам для ўсіх канфесійных абшчын, якія існавалі ў той час на беларускіх землях. Яны мірна жылі побач. Ніякіх значных канфліктаў на рэлігійнай глебе ў краіне не адбывалася. Ці былі шлюбы паміж праваслаўнай каталіцкай шляхтай? Безумоўна былі, канешне, былі шлюбы не толькі сярод шляхты, гэта цалкам натуральная рэч была. Зразумела, што кожны хацеў жаніцца і выходзіць замуж сярод сваіх, так? Як бы там каталікі з каталікамі, там габрэі з габрэямі, там татары з татарамі. Здараліся, конечно, мешаныя шлюбы. Зараз у нас уся Беларусь, як бы сказаць, вось у мяне тата каталік, маці праваслаўная. Вось, гэта цалкам такая натуральная гісторыя для нас, яшчэ з таго часу пайшла. Але хутчэй за ўсё лагічна, калі чалавек, напрыклад, шляхціч, хацеў некую кар'еру зрабіць у вялікім княстве літоўскім, то ён хутчэй за ўсё прымаў каталіцызм. Так як было прыняць каталіцызм? Ён мог ажаніцца з каталічкай, узяць, як бы, не перахрысціцца, таму што сімвалы веры адны, перахрышчвацца не трэба. Але як бы хадзіць у касцёл, быць каталіком, вось, і рабіць нейкую такую кар'еру. Гэта лагічная рэч. Слухайце, так вялікі князь Ягайла, так? Ён ажаніўся з Ядвігай, з польскай каралеўнай, так, і умовай гэтага шлюбу было тое, што ён прымае каталіцызм. Вось вам вяршыня, самы шчыт гэтага ўсяго. І пасля таго ён яшчэ і як бы ахрысціў умовы гэтага, ахрысціў сваіх падданых, сваю як бы дзяржаву. Зразумела, гэта вельмі важнае пытанне было, і мы з ім будзем сутыкацца цягам усёй гісторыі.